Шановні сябры, мяне зовут Жанна Гурина, я практыкуючы коуч, таксама тэатральны журналіст. І сёння хочу прачытаць для вас казку аднаго з маіх любімых беларускіх пісьменнікаў Уладзіміра Караткевіча «Ноч». Скача ноч над зямлёю на чорным кані. Адрываюцца, падаюць з яе плашча ўніз залатыя зоркі, і пушча ловіць іх пушыстымі рукамі, прымае нячутна і мякка ложыць на зямлю. Унізе агеньчыкі згаслі, дрыжыць свет салаўіным спевам. Мякка перабірае капытамі ў паветры стомлены чорны конь, і твар у ночы чорны, на чорных валасах чорная карона, і на юнацкім целе чорны лад. Спіце, людзі, вартуе ноч верна ваш сон. Хутка зоймецца світанак. Выйдзе на бойку з ноччу зара ружовая, пачне пускаць ночы ў твар сонечныя дзіны. Няроўная бойка сечэ цела ночы крывёю ласную шэрым туманом. Упадзе яно ў балоты, цёмныя лясы ды на дно глыбокіх азёр. Але далёка яшчэ да святла. Толькі праспявалі першыя пеўні, вадкая суцень паўсюль, цішыня. Скача ноч на бязгучным, перабіраючым капытамі чорным кані. І падаюць, адрываюцца з яе плашча залатыя